Рэгіянальны адбор на вакальныя конкурсы славянскага базара ў Віцебску прайшоў сёння ў абласным цэнтры. Прэтэндэнтаў на ўдзел у песенных спаборніцтвах аказалася звыш паўсотні. Пры гэтым дзяцей крыху больш, чым дарослых. Гэта прадстаўнікі ўсіх раёнаў Віцебскай вобласці. Удзельнікі выконвалі па 2 песні, адна з іх на беларускай мове. Гэта абавязковая умова. У журы вядомыя кампазітары, кіраўнікі устаноў культуры, прадзюсары. Падчас праглядаў запланаваныя майстар-класы. Дарэчы, прадстаўнікі Віцебской области яшчэ ни разу не становились пераможцами национального отбора. Я подготовила песню белорусскую «Сердце Беларуси». И еще одну песню «Мы вместе». Она очень зажигательная, мне она очень понравилась. Очень хотела бы поучаствовать в этом конкурсе, выиграть, чтобы все получилось на 100% и все было отлично. Очень волнительно, потому что это бывает только раз в жизни. Когда мне сказали, что я буду участвовать, я очень обрадовался. В этом году у нас второе отделение во взрослом конкурсе, это будет мировой хит, и мировой хит будет исполняться в формате шоу. Это будет постановка шоу-балета, как раз таки тот формат, которым славится наш детский конкурс, который проходит в формате шоу-программ. Вот и мы такой шаг вперед чуть-чуть делаем и во взрослом конкурсе. Вынікі рэгіянальных адбораў можна будзе ўбачыць у афіцыйных групах фестывалю ў сацыяльных сетках. Ад кожнай вобласці журы прапусціць у наступны этап па 5 вакалістаў. У фінал выйдуць 10 спевакоў. Імёны канкурсантаў, якія прадставяць Беларусь на міжнародных конкурсах у рамках славянскага базару ў Віцебску, стануць вядомыя да канца сакавіка. Дарэчы, адборачныя туры на музычныя конкурсы ўжо адбыліся ў Мексіцы, Калумбіі, Кубе і Грузіі. Нагадаем, фестываль сёлета пройдзе з 11 да 15 ліпеня.